У тым жа месцы. Я зрабіў, што ты прасіў. Што менавіта зрабіў? Збіў хлопца. Каго? Ды якая розніца, збіў і ўсё тут. Цішэй. І расказвай, мы дамаўляліся. У горадзе быў мітынг. Распачалася бойка, я далучыўся. Адзін там зусім нарываўся. Я пачаў біцца з ім. Моцна пабіў? Нармальна. Але нармальна недастаткова. Інакш ты б ужо атрымаў, што хочаш. Слухай, мне трэба знайсці тыя грошы. Збі чалавека да паўсмерці, і будуць грошы. Сеньора Марчэлла. Добры дзень. Як маецеся? Шмат спраў. Гэта добра. А вы як? Нядрэнна. Знайшлі, што шукалі? Так, дзіву даеся з таго, што ёсць у сеціве. І да хаты давязуць, быццам суседняй крамы. Ну, думаю, ўсё будзе гатова праз тыдзень. Вы хутка спраўляйцеся. Раскажыце. Найцяжэйшая праца з маленькімі дэталямі. Мае рукі ўжо не так слухаюцца, дрыжаць. А яшчэ цяжка сканцэнтравацца. Пра што вы думаеце ў час працы? Мне страшна. Таму, што думаю пра людзей, якія загінуць. І ад гэтага баліць. Ведаеце, для іх гэта будзе імгненне. Але што з іхнімі блізкімі, тымі, хто застанецца, ім давядзецца пакутаваць шмат часу. Вы яшчэ хочаце зрабіць гэта? Вядома, хачу, вельмі. Хачу, каб муж вярнуўся да мяне. Ён жа вернецца, калі ўсё будзе скончана. Калі зробіце, што я прасіў, вернецца. Вы ўсіх прымушаеце здзяйсняць страшныя рэчы. Не, не ўсіх. Калі ласка, салата з тунцом і таматамі Дзякуй, і дыетычнае кола. дзякуй. Кагосьці выбралі? Так, так, так. Вось імя і адрас. Колькі гадоў? Каля 6. Чаму яна? Яна маленькая дзяўчынка. Але чаму яна? Не ведаю. Яна маленькая. Жыццё толькі пачалося. Бацькі маладыя, яны вытрымаюць. Я бачыў, як яна гуляе ў парку. Досыць. Калі ласка. Які план? Я прасачыў, дзе іхні дом. Ішоў за дзяўчынкай і бацькамі.
Не ўпэўнены, ці змагу, але ты не абавязаны. Калі не, мой сын памрэ. Скажите мне одну рэч. Якую? Адкуль мне ведаць, што вы не д'ябал? Ніадкуль. Я манашка 11 гадоў. Я адчула, што гэта маё яшчэ ў дзяцінстве. І заўсёды хацела прыняць пострыг і адчувала Бога побач з сабой. Усюды. А як вы яго адчувалі? Проста адчувала. Камфорт і падтрымку. Бесперапынна. Але больш не адчуваю. Я страціла яго. Хочаце адрачыся царквы? Не, не. Я хачу адчуць Бога зноў. Вы дапаможаце мне? Так, вядома. Што мне трэба зрабіць? Паглядзім. Вам трэба зацяжарыць. Я ж манашка. Калі хочаце зноў адчуць Бога, трэба зацяжарыць. Але я не магу. Тэхнічна можаце. Вы кажаце мне пераспаць з мужчынам, гэта абсурд. Бо вы папрасілі дапамагчы адчуць Бога. Калі я зраблю гэта, я адчую яго. Як і раней. Я не ведаю, як ажыццявіць грабеж. А немаўляты не ведаюць, як хадзіць. Паспрабуй. Гэта глупства. Дайце што іншае, я не буду красці. Не дам. Але я хачу стаць прыгажэйшай. Тады зрабі, што я казаў. Не марнуй мой час. Чорт. Ладно. Маю адну сяброўку. Яна жыве ў маёнтку ў прыгарадзе. У суботу мы хадзілі на танцы, і яна згадвала, што бабка пакінула ёй брыльянты ды іншыя каштоўнасці. Калі я украду і прадам іх, гэта падыдзе? Вядома. Калі гэта 100 000... 5 цэнтаў, я памятаю. І навошта вам тыя 5 цэнтаў? Я казаў, яны не для мяне. Вы праўда думаеце, што я здольная на такое? Думаю, людзі здольныя нашмат больш, чым самі лічаць. Калі так, то... А ты думаеш, станеш прыгажэйшай, гэта прынясе табе шчасце? Так. А калі мяне зловяць, я абвінавачу вас. Не абвінавачыш. Абвінавачу. Упэўнены, што не. Ну? Ты выбраў? Так, выбраў. Я выбраў яе. Чаму яе? Ну, у маім гаражы 4 постары. Аманда была першай з іх. Штораніцы мы з ёю п'ём каву, думаю, справядліва выбраць яе. Значыцца, Аманда. Хочаш, каб яна закахалася? Не, якое каханне. Не ведаю, што з ім рабіць. Мне патрэбна толькі адна ноч з ёю. Адна ноч? Гэта магчыма. Ты мусіш дапамагчы дзяўчынцы. Дапамагчы дзяўчынцы? Як? Калі хочаш ноч з Амандай, стань часткай жыцця дзяўчынкі, аберагай яе, бо анёл-захавальнік. Аберагаць ад чаго? Ад усяго. Любую дзяўчынку? Не. Гэтую. Як доўга? 2 тыдні. Ясна. Добра. А што будзе, калі я гэтага не зраблю?
Нічога не будзе. Гэта як? Альцгеймер вашага мужа працягне развівацца. Або пойдзе на спад. Дактары кажуць, што на спад уже не пойдзе. Яны кажуць, што ў авіякатастрофах ніхто не выжывае. Але такое здараецца. Можна мне выканаць іншае заданне? Замест гэтай смяротнай рэчы, якую я раблю. Не, вы павінны ўзарваць бомбу. Дзе вы яе ўстановіце? У новай кавярні. Яна нядаўна адчынілася каля мяне. Завецца зялёны яблык. Яна веганская. Думаю, што пакіну бомбу там, бо на выхадных там даволі людна. Вы зробіце гэта на выхадных? Так. Толькі так загіне столькі людзей, колькі вы прасілі. Не хачу, каб яна пакутавала. Табе вырашаць, як гэта зрабіць. Трэба зрабіць гэта хутка. Накінуць пакет на галаву. Што ты думаеш? А ты што думаеш? Паслухай. Калі я заб'ю дзяўчынку, і мяне схопяць, мой сын усё адно выжыве? Так, усё адно. А калі я памру за кратамі? Будь асцярожны, я добры бацька. І не хачу, каб мае сын і жонка ненавідзелі мяне. Гэта тое, што ты хацеў ведаць? Хіба гэта важныя дэталі? Так, гэта важныя рэчы, Луіджы. Твае думкі. Гэтым разам я збіў чалавека да паўсмерці. Расказвай. Я працаваў начную змену. Схапілі 2 дылераў. Адзін страляў, супраціўляўся. Я справакаваў яго, той павёўся, а я выкарыстаў дубінку. Ва ўсіх на вачах? Не, перад яго сябрамі. Мой напарнік выйшаў пакурыць. Цяжка табе было? Ведаеш, што цяжка. Не даў бы такога задання. Думаеш, я садыст? Я думаю, як вярнуць украдзеныя грошы. Я зламаў яму рэбры. Пашкодзіў сятчатку. Магчыма, ён страціць зрок. Думаю, дастаткова. Вядома, дзе мае грошы? Хутка будуць. Калі? Адкажы. Што? Адкажы на званок. Алло. Выязджаю. Тэрмінова на ўчастак, навіны пра крадзеж. Ты атрымаеш грошы? Калі не, я знайду цябе. Гэта наша апошняя сустрэча. Нешта яшчэ? Так, адну каву, калі ласка. Вы ўжо выпілі 6 кубкаў. Не зашмат? Вы падлічваеце? Вы былі тут цэлы дзень. Што ў вас за праца? Проста цікава. А вы не надта гаваркі. Дайце адгадаю. Калі адгадаю, раскажаце мне? Так. Добра. Вы размаўляеце з людзьмі і нешта запісваеце. Думаю, штосьці звязанае з псіхалогіяй. Вы спрабуеце стварыць прыязную атмасферу. Я чытала ў інтэрнэце пра падобныя альтэрнатыўныя практыкі. Правільна? Не. Не крыўдуйце, але вы не вельмі дружалюбны. Шкада, што я раблю такое ўражанне. Шкада, што я раблю такое ўражанне.
Я не магу зразумець, хто вы такі. Звычайна я разбіраюся ў людзях, але вы няпросты. Прыму гэта за камплімент. Як хочаце. Ад гэтага ўсё адно нічога не зменіцца. Паглядзіце, дзе я. Са мной усё ясна. Вы нешчаслівая? Што за пытанне? Гэта няветліва. Гэта як запытаць пра ўзрост, калі не горш. Даруйце. Даруйце, я вельмі стаміўся і не хацеў. Я знайшоў яе. Пайшоў па адрасе, што вы далі, і паназіраў за дзяўчынкай з машыны. Яна гуляла са сваім бацькам у двары. Дзяўчынка, яе бацька і сабака. Шкло быццам было маім экранам, дзе ішоў добры фільм. Ты таксама можаш займець шчаслівую сям'ю. З Амандай. Я не створаны для такога. А для чаго ты створаны? Ніколі пра гэта не думаў. Але сям'я пужае мяне. Ужо лепш дзеўкі з постараў. І што менавіта цябе пужае? Неабходнасць пра кагосьці клапаціцца. А нехта пагражае дзяўчынцы? Вось чаму я раблю гэта. Не ведаю, гэта не мая праблема. А чыя? Твая. І толькі твая. Можаш адмовіцца, і ўсё застанецца па-ранейшаму. Табе трэба згвалціць жанчыну. Што? Каб атрымаць жаданае, табе трэба згвалціць жанчыну. Я ў жыцці такога не зраблю. Добра. Што добра? Не руйнуйце мой надзеі. Не руйную. Надзея ёсць заўжды. Згадзіцца або адмовіцца тваё рашэнне. Хто вы? Гэта не важна. У вас лагодны голас. Чаму вы просіце мяне ўчыніць такое? У гэтым няма сэнсу. Не ўсё ў свеце мае сэнс. Можаце даць іншае заданне? Не. Я не буду гвалціць. Я не такі. Я адшукала пару. Не скажу, што мы сябры, але я добра ведаю іх. Гэта нашы суседзі, мы неяк хадзілі з імі на падвойныя спатканні. Будзе няцяжка разлучыць іх. Гэта чаму? Яны і самі на мяжы разводу. У іх няма жыцця, ім нудна. Вельмі ветлівыя адно з адным, але жарсці там даўно не відаць. Ты маеш план? Так. Ягонае імя Андрэа. Ён працуе аддалена з дому, прадае страхоўкі онлайн. Я пайду да яго заўтра і скажу, што хачу застрахавацца. Яго жонка настаўніца будзе ў школе. І што потым? Прыкінуся зацікаўлены, пафліртую крыху. А вечарам дашлю якую-небудзь смс-ку. Зноў прыйду да яго і пастараюся, каб жонка нас застукала. Застукала? Так, у ложку. Я не планую ісці з ім да канца. Трэба, каб яна прыйшла да таго, як мы гэта зробім, так? Важна толькі, каб нехта з іх кінуў сям'ю. Я ўпэўнена, што яна яго выганіць. Гэта цябе не засмучае? Не, я ж казала, што яны нешчаслівыя, я зраблю ім ласку. Ласку. У мяне для вас навіны. Давай. Я хадзіла на танцы з сяброўкай, якую планую абрабаваць. Мы нярэдка бавім час разам, таму будзе не дзіўна, калі я пераначую яе. Ага. Карацей, у клубе я сустрэла хлопца. Хлопца? Ён падзяліўся са мной травой. Ён такі мілы. Я дала яму свой нумар. І як гэта тычыцца нашай справы? Ды пачакайце вы, дайце мне расказаць. Мы сустракаліся двойчы. Ён такі прыгожы і брутальны.
Ён прадае ЛСД. Часам нешта крадзе, і перыядычна мае праблемы з грашыма. Таму я хацела запытацца, ці можна, каб ён дапамог мне. Як усё зрабіць, вырашаеш ты. Тады я запытаюся ў яго. Думаеш, пагодзіцца? А чаму б і не? Мне не патрэбныя тыя грошы, я аддам іх яму. Кавы? Не, дзякуй. Вы нешта хацелі? Мне падабаецца, як вы размаўляеце з людзьмі. Гэта ўражвае. Яны сапраўды адкрываюцца вам. Калі яны адыходзяць, выглядаюць бы... іх штосьці працяла. Працяла? Цікавае параўнанне. Так. Проста прыйшло да галавы. Я цяпер працую барменам насупраць хаты дзяўчынкі. Ідэальны назіральны пункт. Барменам? На паўстаўкі. Шмат не заробіш. А што з вашым гаражом? Я маю план. Іду за ёю да школы раніцай, потым у гараж. Пасля школы праводжу Мацільду да хаты і працую ў бары да 8. Так я магу сачыць за ёю. А ты адчуў смак? Мне не даспадобы гэта. Але прынамсі, я атрымаю аманду. Табе падабаецца мець мэту? Мне спадабаецца вынік. Мне спатрэбіцца зброя. Зброя? Вы казалі, што я мушу абараняць яе ад злачынца. Я ніколі так не казаў. Вы ніколі нічога не кажаце. Так, хітры ліс. Ты можаш адмовіцца. Не. Чаго зноў прыйшоў? Ён вышмыгнуў. Хто? Хлопец, якога я шукаю, што ўкраў грошы. Але ты атрымаў грошы? Так. Гэта і было трэба. І хлопец трэба. Ты прасіў толькі грошы. І злодзея таксама прасіў. Недакладна сфармуляваў. Дзе ён? Хто ведае? Вы, чорт падзяры. Не я. Ведаеце. Супакойся і раскажы, што было. Учора вечарам мы з напарнікам былі на змене, атрымалі наводку. Накіраваліся да аднаго склада. Але ён пачуў нас, кінуў грошы і вышмыгнуў. Чаму ты хлусіш? Не хлушу. Хто ён? Скажыце, хто ён? З мяне досыць вашых гульняў. Скажыце, дзе ён? Я сказаў, што не ведаю. Я ледзь чалавека для вас не забіў. Давай праяснім. Ты ледзь не забіў чалавека для сябе, не для мяне. Чакайце, што я зноў павядуся на вашы фокусы. І заключу сраную дамову? Ідзі ты ў сраку. Так і запішы. Ну як? Кепска. Чаму? Я пахадзіла па начных клубах. Але сустрэла толькі п'яных мужчын, што хацелі зацягнуць мяне ў ложак. Табе трэба толькі зацяжарыць. Не, я не хачу так. Калі я зраблю гэта, я хачу, каб гэта быў хтосьці, хто мне падабаецца. Гэта не абавязкова. Абавязкова. Як жа цяжка знайсці мужчыну. Разумею. Разумееце? Калі разумееце, калі можаце дапамагчы мне адчуць Бога, зрабіце гэта проста так. Не магу. Малю вас. Проста зрабі, як я казаў. Не прымушайце мяне. Я і не прымушаю. Я дала зарок. Тады трымайся яго і працягвай жыць без Бога. Або паруш. Зацяжар, аддай дзіця на ўсынаўленне, знайдзі Бога і будзь манашкай. Ніхто не даведаецца. Але я буду ведаць. І мой Бог будзе
Ведаць. У вас ён ёсць? Ён ёсць ва ўсіх. Бомба гатовая. Гатовая? Так, я аднесла яе ў зялёны яблык. Але не ўзарвалі. Хто я такая? Каб забіць столькі народу дзеля таго, каб вярнуць свайго мужа. Вы можаце адмовіцца. Ведаю, а потым я падумала, хто я такая, каб не рабіць гэтага. Шмат людзей забіваюць тым ці іншым чынам, каб атрымаць тое, што яны хочуць. Таму я гэта зраблю на наступных выхадных. Нехта сочыць за дзяўчынкай. Мужчына. Ён пераследуе яе. Бармен, што працуе насупраць. Бачу яго каля школы, у двары, каля басейна, усюды. Куды б яна не пайшла, ён за ёю. Бармен? Ведаю, гучыць як бязглуздзіца, але я ўпэўнены. Можна выбраць іншае дзіця. Не, годзе. Вазьму іншае дзіця і выратую свайго сына. Калі ты ўжо пачаў, змяніць нічога нельга. А што з тым мужиком? Такія правілы. Можа, ён ведае. Ты нікому не казаў пра мяне? Не казаў. Упэўнены? Досыць. Я нешта заўважыў. Кожны раз, калі дзяўчынка марудзіць або пачынае плакаць, бацькі лаюцца і б'юць яе. Б'юць яе? Па шчаках. Калі яны робяць так на людзях, то дома яшчэ горш. Ад гэтага табе лягчэй? Дурасць ведаю. Я сустрэў яе. Каго? Дзеўку з постара. Сустрэў? Так. Яна заехала сёння да мяне ў гараж са спушчанай шынай. Дзверы адчыняюцца, і з'яўляецца яна. Гэта была яна, Аманда. Я нічога не гаварыў, толькі паставіў машыну на пад'ёмнік. Яна ўбачыла постар на сцяне і сказала: «Гэта старое фота, я дам вам новае». Добра, яна бамбезная, гаварыла са мной так, як з механікамі не гавораць. Гэта таму, што я належна выконваю сваё заданне? Мажліва. Вы не ўпэўнены? Я не кантралюю ўсё. Што? Не ўсё залежыць ад мяне. Вы толькі пасярэднік? А хто там галоўны, не скажаце? Гэта мой сын. Што сын? Чалавек, якога шукае мой сын. Ён зваліў з дому 2 гады таму. Мы аддаліліся. Ён робіць гэта, каб справакаваць мяне. Ён рабаўнік? Ён не злачынец. Мне трэба знайсці яго, пакуль ён не аблажаецца і не атрымае кулю. Хочаш заключыць новую дамову? Калі хочаш адшукаць сына, схавай жорсткае злачынства, пра якое паведаміць жанчына. Гэта вар'яцтва. Жанчына прыйдзе і паведаміць пра злачынства. Замні гэту справу. І замяці сляды. Немагчыма. Я выканаў сваю частку. Новая дамова, новае заданне. Гэта павінна быць жанчына? Так. Чаму ты просіш такую херню? Бо многія ідуць на такое.
Я мела рацію. Про що ти? Про Алекса, хлопця, про якого я розказувала. Того, що продає ЛСД? Так. Я попросила дапамагчы, і ён пагадзіўся. Рада мець супольніка. Вядома. Я адна не спраўлюся, ейны дом поўны прыслугі. І ён не супольнік, вы перабольшваеце. Я расказала яму пра свой план, і ведаеце, што ён адказаў? Не, вядома. Што план добры, а я вельмі разумная. Табе прыемна, што ён назваў цябе разумнай? Так, але не толькі. Хачу вам прызнацца. Давай. Не пішыце, гэта асабістае. Мы займаліся каханнем. Гэта было неймаверна. Неймаверна і адначасова сумна. Чаму сумна? Ён плакаў пасля. Моцна абняў мяне і заплакаў. І я разам з ім. Не хачу яго губляць. Можна змяніць нашу дамову. Тут нават ваша магія не дапаможа. Мяне ўсе заўсёды кідаюць. Але я стану прыгажэйшай, і ён не кіне мяне. Мне трэба бегчы, ён ужо чакае. У эскімоса важны 7 слоў, каб назваць белы колер. Вы ведалі? Не. А ў мяне толькі адзін колер. Хоць тэхнічна чорны нават і не колер. Хочаш заключыць дамову? Калі гэта адзіная магчымасць вярнуць мне зрок, я паспрабую. Думаеш, зможаш? Нават самыя простыя рэчы для мяне праблема. А тое, што вы ад мяне просіце, проста жахліва і патрабуе нейкай падрыхтоўкі. Ужо выбраў жанчыну? Яшчэ не. Яна дакладна не павінна быць кімсьці са знаёмых, але павінна мне давяраць. Каб ніякіх нечаканасцяў, толькі ў самым канцы. Будзе цяжка. Пра што думаеш? Пра ваш твар. Што цяпер на вашым твары? Можна мне дакрануцца? Не. Упэўнены, што ён сумны. Як прайшоў дзень? Добра, дзякуй. Яшчэ кавы? З задавальненнем. Я так і ведала. Дзякуй. Чаму не ідзеце дадому? Вас ніхто не чакае? Вы ва ўсіх кліентаў пра такое пытаецеся. Вы мяне зацікавілі. І што менавіта вам цікава? Вы падаяцеся змучаным. Нібыта не спалі ўжо 100 гадоў. Так, не спаў. Бачыце, я ўсё ж добра разумею людзей. Я хадзіла да Андрэя. Ён дапамог мне са страхоўкай і быў вельмі ветлівы. Наліў мне келіх віна, і я фліртавала. Вядома, ён фліртаваў у адказ. А потым? Вечарам я яму напісала. Ён адказаў. Асцярожнічаў, але быў відавочна зацікаўлены. Падрабязней. Я напісала, ці існуе ў свеце страхоўка на шчасце? І смайлік. Ён, на жаль, не. Сумны смайлік. Я, а на каханне? Ён дужа рызыкоўна. Хочаш такую страхоўку? Я не з 10 е. Люблю рызыку. І смайлік чорцік.
Праз нейкі час ён даслаў таксама чорціка. Тады я спытала, ці магу я зноў завітаць да яго па дадатковую інфармацыю па страхоўцы. Мае сапраўдныя намеры былі яснымі. Калі я паспрабавала яго пацалаваць, ён адпіхнуў мяне. А ты? Я настойвала, спрабавала ўгаварыць. Казала, што ў кожнага здараюцца інтрыжкі раней ці пазней. Не варта было гэта казаць, таму што ён так паглядзеў на мяне. Быццам шкадаваў. Ён гэта сказаў? Ён сказаў, што ўжо 20 гадоў не глядзіць на іншых жанчын, што шчаслівы і ні за што ў свеце не знішчыць свой шлюб. Вось жа недатыка. Ты раззлавалася? Так, ён пакрыўдзіў мяне. Не трэба было асуджаць мяне. Усё, што ён казаў пра адносіны, прымушала мяне адчуваць сябе вінаватай. Ці не гэтага ты хацела? Мужа, які вар'яце ад сваёй жонкі. Я сустрэла мужчыну. Я думаў, што ты здалася. Не, калі справа тычыцца Бога. Расказвай далей. Ішла імша. Ззаду сядзеў самотны хлопец. Я заўважыла, бо ён маліўся вельмі рупліва. Я села каля яго пасля імшы. Вядома, я не казала, што манашка. Проста прывіталася. Ён сказаў, што мой голас прыемны і чысты. Мы з ім шмат размаўлялі. І мне было з ім так лёгка. І пра што вы размаўлялі? Пра Бога. Дзіўна, так? Вы яшчэ ўбачыцеся? Ён запрасіў мяне на каву. І што ты адказала? Што не п'ю каву, бо нервуюся ад яе. Ён засмяяўся і спытаў, тады, можа, супакаяльны сок? І запрасіў мяне ў кавярню недалёка ад яго дома. Што за кавярня? Вегетарыянская, зялёны яблык. Ведаеце такую? Так, штосьці чуў. Думаю, што ён той самы. Чаму ты так упэўнена? Бо з ім мне не будзе сорамна. Так? А чаму? Ён сляпы. Сляпы? Так. Гэта Алекс, пра якога я расказвала. Марціна кажа, што вы здзяйсняеце людскія мары. Лепш сказаць, што я даю людзям шанс. Што за лухта? Паспрабуй, папрасі чагосьці. Нічога? Адкуль мне ведаць, што вы не ашуканец? Ды кажу ж табе. Добра. Добра. Дакажыце. Звычайна людзі прыходзяць да мяне па сваім жаданні. Гэта быў мой выбар прыйсці сюды. А? Бо я так хацеў. Давайце, дакажыце. Папрасі што-небудзь простае, каб цяпер жа і атрымаць. Коды бяспекі, каб узламаць Амазон. Я сказаў простае, файна. Кветкі для Марціны. Магчыма. Магчыма. Дапамажы 10 бабулькам перайсці дарогу. Што? Давай, гэта ж не цяжка. Ну, добра. Зробім. Не магу паверыць, што вы падштурхнулі мяне на такую жудасную рэч. Я не штурхаў. Вядома, вы не прымушалі мяне сілай. Але часамі мы не цалкам вольныя ў сваім выбары. Бо толькі адна думка аб магчымасці можа штурхнуць у няправільным кірунку. У кожным з нас ёсць нешта цёмнае. І шчаслівыя тыя, каму пашанцавала. Не знайсці гэтага. Я старая і ўжо амаль пазбегла такой долі. Але мой дэман паказаўся ў самым канцы жыцця. У кожным разе гэта адбудзецца заўтра, у абед. Рыхтуйцеся вярнуць майго мужа.
Я назіраў за дзяўчынкай у час працы ў бары. І калі ейны бацька выйшаў, узяў яе за руку і пацягнуў бок свайго аўто, я ўбачыў мужчыну, што сачыў за імі з машыны. Сачыў за імі? Я заўважаў яго і раней, але не быў пэўны, меў толькі дрэннае прадчуванне. Я ўсё кінуў і тут жа выбег. Што за прадчуванне? Ну, проста падазрэнне. Той мужик быў у, вельмі чыстай машыне. Яшчэ і са знакам дзіця ў аўто. Але выглядаў дзіўна, знерваваным, прыпаркаваўся абы-як. Ён нібыта быў не ў сабе, такі дзіўны. Працягвай. Я ішоў да дзяўчынкі, а той як пачаў знянацку наязджаць на яе. На дзяўчынку? Так, я пабег да яе як шалёны, баяўся не паспець, і з усёй моцы спіхнуў з дарогі. Гэты гольф ледзь мяне не збіў, і хутка знік адтуль. Хтосьці хоча забіць яе? Відаць так. Вы ведалі? Адказвайце. Так, хтосьці хоча яе забіць. А калі я выканаю сваё заданне? Што будзе з дзяўчынкай? У мяне ж застаўся толькі тыдзень. Ты атрымаеш, што прасіў. А Мацільда? Працягне жыць, як жыла. Чакайце. Працягне жыць у небяспецы. Усе мы жывём у небяспецы. Я не змагу зрабіць гэтага. Чаму? Надта складана. Нават простую справу цяжка замяць, а такое немагчыма. Гэта адзіная перашкода? Мой сын знік, у яго могуць быць праблемы. Дапамажыце! Чаму ён уцёк? Я вяртаўся з працы дужа стомлены. Бурклівы, ды п'яны чаго там. І ўсё гэта гаўно выліваў на свайго сына. Я мару выправіць гэта. Ці ўжо надта позна? Яшчэ не позна. Напэўна. Чао. Чао. Як прайшоў дзень? Добра, дзякуй. Ёсць хвілінка паразмаўляць? Паразмаўляць? Звычайна людзі звяртаюцца, каб аб нечым папрасіць. Ну, я хачу толькі паразмаўляць. Для вас гэта дзіўна? Не. Звычайна людзі просяць складаныя рэчы. Людзі. Людзі. Я не такая, як усе. Ну і... Вітаю. Мяне завуць Анджела. Вітаю, Анджела. А як ваше імя? Ды... якая розніца? Звычайна мужчыны любяць расказваць пра сябе. Мяне больш цікавяць іншыя. І што вы бачыце ў іншых? Усё. Добрае ці дрэннае? Штосьці... чаго не чакаеш. Што здарылася? Я налажаў. Я меў рацыю наконт яго. Каго? Таго бармена. Расказвай. Магчыма, мяне шукае паліцыя. Ён мог запомніць нумар машыны. Супакойся. І раскажы, што адбылося. Я назіраў за ёй. Са сваёй машыны. У горле ком, страўнік скруціла. Я ледзь не кінуў усю справу, але падумаў.
Калі я не зраблю гэтага, пакой майго сына так і застанецца пустым. Тады я націснуў на газ і паехаў на дзяўчынку. А яна глядзела на мяне. Павярнулася і глядзела проста на мяне. І тут з'явіўся той бармен і выратаваў яе. Я ледзь не збіў яе і адразу ж зваліў. Пакінуў машыну каля гандлёвага цэнтра і дабраўся дамоў пешшу. Сказаў жонцы, што машыну ўкралі. Не такім бацькам я хацеў стаць. Навошта ты пайшоў у касцёл? Проста падумаць? Пабыць у самоце? Яна сама падышла да мяне, была вельмі мілай і адкрытай. І я падумаў, што ў дзяўчыны, якая ходзіць у касцёл, будзе прасцей заваяваць давер. Гэта жахліва, так? Яна худзенькая. Вось што важна. Чаму? Не здолее абараніць сябе. Як ты даведаўся, што яна худая? Дакрануўся да твару і спіны. Зусім крыху. Яна дазволіла дакрануцца? Яна сарамлівая, але я сказаў, што толькі так магу ўбачыць чалавека. Таму дазволіла. Учора вечарам мы сустрэліся з ёй у кавярні каля майго дома. Яна была спакойнай. Я сустракаўся з ведушчымі дзяўчатамі і ведаю. Яны мне давяраюць. Усе давяраюць сляпому. Сляпы не зможа зрабіць кепскага. Яшчэ сустрэнецеся? Заўтра ў той жа кавярні. Мы проста паразмаўляем, я не буду запрашаць яе да сябе, бо яна адмовіцца. Як ты яе згвалціш? Я не хачу нікога гвалціць. Адмоўся. Ты ж можаш. Я зрабіла гэта. Я зрабіла. Узарвала бомбу ў кавярні. Сеньора Марчелла. Цяпер мой муж паправіцца. Альцгеймер знікне. Ён жа вернецца да мяне, так? Вернецца? Сеньора Марчелла. Так. Вы не ўзарвалі бомбу. Узарвала. Не ўзарвалі. Узарвала. Вы б не пыталіся ў мяне пра мужа, як зрабілі б гэта. Прабачце. Вы можаце адмовіцца, калі захочаце. Так. Так. Я адмоўлюся. Усяго добрага. Як вы гэта робіце? Раблю не я, а вы. Ага, я дапамог 10 бабулям перайсці дарогу. Дык як вы гэта зрабілі? Ты выканаў сваё заданне і атрымаў, што прасіў. Не веру, вы спланавалі гэта? І не вер. А цяпер у мяне яшчэ засталася праца. Добра, веру я вам. І маю просьбу, можам заключыць дамову? Чаго ты хочаш? Каб мой бацька пакінуў мяне ў спакоі. Як гэта? Ягоны бацька ідыёт. Гэты паскуднік зруйнаваў жыццё і мне, і маме. Я ніколі не дарую яму, але ён працягвае мяне пераследаваць, выкарыстоўваючы свае копаўскія штучкі. Мару, каб ён знік з майго жыцця нарэшце. Назаўсёды. Ты ўпэўнены? Так. Гэта магчыма. Дапамажы Марціне. Дапамажы Марціню красці 100 000 еўра і 5 цэнтаў.
І вы атрымаеце, чаго пажадалі. І гэта ўсё? Ён мяне ударыў. Чаму? Я зноў прыйшла да яго. І гэтым разам я была больш настойлівая. І ён цябе ўдарыў. Я накінулася на яго. Страціла кантроль. Я раз'юрылася, раздзелася і пацалавала яго. Тады ён мяне ударыў. І што ты зрабіла? Ударыла яго. Я раз'юшылася. А потым уцякла. Чаму ты раз'юшылася? Хачу, каб муж быў такім жа. Аманда вярнулася ў гараж. І размаўляла са мной хвілін 5. Дала мне новае фота і сказала: «Іншых пазбаўся, бо я раўную». Проста ўявіце. Раўнуе мяне. А на абароце фота яна напісала свой нумар. Вось жа чорт. Здаецца, здзелка працуе. У цябе амаль атрымалася. Засталося 3 дні. Так, але нехта спрабуе забіць дзіця. Я не магу проста пакінуць яе. Раскажы бацькам, патэлефаную паліцыю. І што я скажу? Ніхто не паверыць, мне вы ведаеце. Не. Я мушу разабрацца сам. Мне трэба пісталет. Я паклапачуся пра яе, як мае быць. Узнікла праблема. Чортаў пісталет. Што? Мой службовы пісталет укралі. Годзе ўхмыляцца, бо ў нос дам. Я мусіў пакласці яго ў сейф, але пакінуў на тумбачцы, як дурань. Цяпер па вушы ў гаўне. Вы неяк замяшаны ў гэтым? Чаму ты так лічыш? Бо прызвычаіўся задаваць пытанні. Я так і не ведаю, хто вы, бляха, такі. Хочаш? За нас. У цябе ёсць жанчына? Добра. Вось мае здагадкі. Ты быў жанаты, ужо ў разводзе. Каля 3-4 гадоў, дзяцей няма. Апёкся і не можаш забыць. Калі не збіраешся размаўляць, давай згуляем. Я гуляла ў гэта ў дзяцінстве. Завецца маўчанкай. Ведаеш такую? Хто першы засмяецца, прайграў. А вы сур'ёзна настроеныя. Мы ўкралі ў ягонага бацькі. Мы? Я сачыла, а ён пралез у вакно. Так клёва! У ягонага бацькі будуць праблемы. І што з таго? Мы ўсё зробім заўтра. Сяброўка ад'язджае. Марціна нават зрабіла копію ключа ад дома.
Усё атрымаецца. Заўтра грошы будуць у нас. А я больш ніколі не ўбачу бацьку. Праўда? Праўда. А я стану прыгажэйшай. Яе выкралі. Нехта выкраў дзяўчынку. Што? Выкралі? Яна ўзяла, ды знікла. Гэта неяк звязана з вамі? Не. А я думаю так. Не звязана. Вы загадалі мне забіць дзяўчынку, і пакуль я спрабаваў, нехта абараняў яе. А цяпер яна знікла, дзіўна. Вы замяшаны. Хіба ёсць розніца? Вядома. Што ты цяпер адчуваеш? Забудь свае чортавы гульні. Ты гуляеш жыццё майго сына. Хопіць са мной жартаваць. Нехта абараняе дзяўчынку. Чаму? Чалавек звярнуўся да мяне з просьбай. Я разгарнуў нататнік і сказаў, што яму трэба абараніць дзяўчынку. Чаму гэтую? Так напісана. Праўда? Так напісана ў нататніку? Так. Дайце пагляджу. Не руш. Хлопец, не руш. Навошта падбухторваць яго? Ён нічога пра цябе не ведае. Вы далі мне заданне, якое немагчыма выканаць. Я не даю невыканальных заданняў. Яны могуць ускладняцца. Я пазваню ў паліцыю. Не пазвоніш. Не пазваню. Ты рана. Спрацавала. Расказвай. Учора я прыйшла прасіць у Андрэя прабачэння за ўдар. Хвілін 5 пашчабяталі, і я запытала, ці магу скарыстаць ванную. Але замест гэтага пайшла ў спальню, схавала свае трусікі пад ложкам і пакінула пару валасін на падушцы. Нават крыху парфумы папшыкала. І гэтага было досыць. Як гэта разумець? Калі мы абедалі, майму мужу патэлефанаваў Андрэя. Яны гутарылі з гадзіну. Мой муж вярнуўся да стала пахмуры. Жонка Андрэя выгнала яго з дому, бо палічыла, што ён ёй здрадзіў. І што ты сказала? Што гэта праўда. Ён спытаў, адкуль я ведаю. Я сказала, бо ён здрадзіў ёй са мной. Навошта ты так сказала? Гэта няпраўда? Хацела, каб ён пакутаваў. Спадабалася? Так, было цудоўна. Замест таго, каб звар'яцець і крычаць на мяне, ён сказаў, што гэта ён вінаваты, бо першы аддаліўся, што ён усё сапсаваў і што ён у адчаі. Потым мы кахаліся так, як ніколі раней. Добра. Ты атрымала, чаго хацела. Цяпер мы можам развітацца.
Мы сустракаемся ў кавярні кожны вечар. Чаму там? Ён кажа, што там прыемна пахне. Як і ад мяне таксама. Добры пачатак. Учора мы затрымаліся. Вельмі позна. Або вельмі рана. Вы што? Не. Не. Мы проста размаўлялі. Я не хачу спяшацца. Плюс ён старамодны, сарамлівы, надта ветлівы. Хачу, каб ён зрабіў першы крок. Ты не адчула Бога зноў? Не. Спачатку я мушу зацяжарыць. Так. Такой была дамова, правільна? Так. Ты выглядаеш шчаслівай. Ці змагла б я адчуць Бога без... Змагла б. Існуе безліч варыянтаў вырашэння праблемы. Я прапаную толькі адзін. Вы верыце ў Бога? Я веру ў дробязі. Я выкраў дзяўчынку. Я чытаў. Навошта? Каб абараніць яе. Ты не мусіў. Ты атрымаў, чаго хацеў. Выканаў сваё заданне, Аманда твая. Я не магу пакінуць яе. Яна яшчэ дзіця. Ты разумееш, што можа адбыцца? Усе шукаюць яе. Ведаю. Я ўсё прадумаў. Як? Я не скажу вам, дзе яна. Яна цяпер адна? Так. Яна пад замком і ў бяспецы. Яна пазнала цябе? Не. Я ўвесь час быў у масцы. Разумна, так? Навошта табе гэта? Хачу быць героем. Героем. Так я атрымаю ўсё, не звяртаючыся з просьбамі да такіх, як вы. Я гатовы. Запрашу яе да сябе. І што менавіта ты зробіш? Я ўжо маю план. Запрашу яе, дома зацягну ў ванную. Яна цесная, будзе зручней. Чаму не зрабіў гэтага раней? Я вам казаў. Баяўся, што яна адмовіць, але зараз... Упэўнены, што згодзіцца. Чаму ты упэўнены? Думаю, я ёй... падабаюся. Звычайна дзяўчаты ўцякаюць ад мяне. Праз нейкі час. Знаходзяць зачэпкі. Але прычына заўсёды тая самая. А ты б хацеў сляпую дзяўчыну, калі бы зноў стаў ведушчым? Няма ў вас літасці. Як і ў цябе. Што здарылася? Мой сын стаў рабаўніком. Адкуль ведаеш? Бачыў праз камеры назірання. Яны былі ўдваіх, хаваліся пад маскамі, але я пазнаў яго. У яго быў мой пісталет. Іх злавілі? Не, яны ўцяклі. Я мушу дапамагчы. Выканай сваё заданне. Часу зусім не засталося. Ён звар'яцеў, можа нават загінуць. Можа. Выканай заданне. Ніякай цябе, сука, карысці.
Ты мне не дапамагаеш. Муж размаўляў са мной. Яму лепей? Не, гэта быў не ён, проста нейкі сон. Ён паглядзеў на мяне і вымавіў: «Трымай мяне, не адпускай. Не адпускай мяне». І быў такі сумны, дужа сумны. Мне шкада. Таму я ўзарву бомбу. Я зраблю гэта. Я думаў, што вы адмовіліся. Я змяніла рашэнне. Яшчэ можна? Я магу выратаваць мужа. Так. Часам нехта мусіць памерці, каб мы атрымалі тое, чаго жадаем. Так было заўсёды. Праўда? Так. Праўда. Я толькі з лякарні. І майму сыну лепш. Я чытаў яму казку, а ён не засынаў да самага канца. А калі я падняў яго, ён нарэшце падаўся мне цяжэйшым. Таму што я амаль адшукаў дзяўчынку? Расказвай. Я ведаю, хто выкрадальнік. І хто ён? Той мужик, што выратаваў яе. Бармен з кавярні. Што ты зрабіў? Пераследаваў яго дадома. Калі ён выйшаў, я пракраўся ў гараж. Парыўся ў яго смецці. І знайшоў там чэк з цацачнай крамы. З той датай, калі дзяўчынка і знікла. Гэта ён. Можа быць, гэта ён. Ён. Вы даслалі яго прыглядваць за ёй. Вы хлус. Вы даеце невыканальныя заданні. Для аднаго з нас заданне невыканальнае. Так не павінна было здарыцца. Ён мусіў перастаць абараняць яе тыдзень таму. Калі вы гэта заварылі, скажыце хоць, дзе яна? Не ведаю. Вы схлусілі, дык дапамажыце. Ён асцярожны, мне не кажа. Што ты адчуваў, калі прыйшоў да яго? Я адчуваў. Я адчуў сілу. Сілу? З цяжкасцю, але я дасягнуў мэты. Зрабіў выбар. Усё жыццё я бы плыў па цячэнні. Бухгалтэрыя, працаўбанку, сям'я. Я рабіў правільныя рэчы, а насамрэч ніколі не дазваляў сабе самастойнага выбару. І як табе выбіраць? Проста неймаверна. Я зрабіў гэта. Запрасіў яе заўтра на вячэру. Яна пагадзілася? Так. І была шчаслівая. Ёй падабаецца быць са мной? Смешна, але і мне з ёю падабаецца. Калі не думаю пра сваё заданне. Я хачу зноў закахацца. Не хачу баяцца, што стамлю жанчыну. Або што яна са мной праз жаль. Хачу зноў бачыць. Таму зраблю гэта. Зраблю заўтра. Што пра яе думаеш? А гэта будзе не яна. У сэнсе. Не яе я пакахаю, а наступную. Ён мне не патрэбны. Не зразумеў. Мой муж мне не патрэбны. Што гэта значыць? Дзеля яго ты знішчыла сям'ю. Ведаю. Чаму перадумала? Я падманула. Яго вочы поўныя кахання, але больш не грэюць. Ён зноў стане тым самым. Яму стане нудна, ён мне здрадзіць, людзі не мяняюцца. Калі ты так лічыш, то чаму прыйшла да мяне? Я зразумела пасля. Зразумела, дзякуючы Андрэа, ягоным вачам і каханню да жонкі. Ён і мой муж, яны
проста з рознага цеста. Гэта нешта надта глыбокае, каб з ім гуляць. Мой муж мне больш не патрэбны. Ён становіцца жорсткім. Жорсткім? Ён ашалеў і ударыў мяне. Ён думае, што я здраджваю яму суседам. Кажа, што не можа без мяне жыць. Але гэта не жыццё. Гэта катастрофа. Дзе Марціна? Яна параненая. Несур'ёзна параненая. Што здарылася? Катастрофа! Сабака пачаў брахаць. Слугі паклікалі вартавога, і той схапіў нас. Мы спрабавалі ўцячы. Ён стрэліў і параніў Марціну ў руку. Расслабься, яна не па цябе. Адкуль вам ведаць? Я ведаю. Цішэй, не глядзі. Божа. Працягвай. Я хачу, каб Марціна адмовілася ад дамовы. Пагавары з ёй. Яна не паслухае мяне. Яна хоча стаць прыгажэйшай для мяне. Я казаў, што мне гэта не трэба, што яна і так класная, але яна не слухае. Упэўненая, што я кіну яе. І плануе наступнае рабаванне. Адмяніце дамову. Не маю права. Адмяніце, кажу вам. Цішэй. Вы можаце спыніць яе. Не магу. Калі ласка. Калі ласка, я не хачу страціць яе. Ты сапраўды гэтага хочаш? Так. Давай заключым дамову. Яшчэ адну? А тая, што з маім бацькам? Анулюем. Адначасова можа быць адна. Добра. Сустрэнься з бацькам. Што? І скажы, што любіш яго. Ды ты абарзеў, я ніколі такога не зраблю. Тады не трэба. Да іншае. Зраблю, што хочаш, што хочаш. Гэта альбо нічога. Файна. Добра. Я зраблю. Анджела, чаму ты такая самотная? А ты чаму? У мяне свае прычыны. Напэўна, не такія, як ва ўсіх астатніх. Так і ёсць. Твая чарга. Я даўно чакаю кахання. Ты не часта пра гэта кажаш. А мне няма каму казаць. І даўно так? Учора маё жыццё залівалі дажджы, але твая ўсмешка палегчыла мой боль. Гэта словы песні. Ты не супраць, калі я зраблю гучней? Добра. Давай. You're my complete desire.
Выглядаеш стомленым. Я даўно не спаў. Што з дзяўчынкай? Яшчэ там. Не магу доўга затрымлівацца. Ёсць праблемы? Праблемы. Ды гэта чортава бедства. Учора я прыйшоў дадому, а той баляўнічы на дзяўчатак быў там, вышукваў нешта каля майго гаража. Я хаваўся, пакуль ён не здаўся і не пайшоў. А потым я прасачыў за ім. Прасачыў? Так, прасачыў. І цяпер ведаю, дзе гэты ёлупень-педафіл жыве. Я заб'ю яго. Заб'еш? Вядома. Інакш ён заб'е дзяўчынку. Праўда, можна... Што можна? Можна заключыць іншую дамову. Чаго ты хочаш? Выратаваць дзяўчынку. Немагчыма. Я не даю невыканальных заданняў. Невыканальных? Калі ты яе выратуеш, ён не зможа яе забіць. Што? Ты загадаў яму забіць яе? Ды што ты за падонак такі? Адкажы, на чыім ты баку? На гэтым. Тады я не маю іншай магчымасці. Ты маеш безліч магчымасцяў. Так. Але я зрабіў выбар. Я заб'ю таго, каму ты загадаў забіць дзяўчынку. Я перамагу, ты прайграеш. Чаму нічога не адбылося? Ты ўпэўнены, што зрабіў гэта? Вядома, ўпэўнены. Што менавіта ты зрабіў? Тое, што мусіў. Зачыніў яе ў ваннай, паваліў на падлогу і гвалціў. Яна плакала, крычала, маліла спыніцца, але я не спыніўся. Не так усё. Было не так. Так, ты не гвалціў яе. Гвалціў! Каб гэта было так, ты б цяпер глядзеў мне ў вочы. Дайце мне яшчэ шанс. Гэта быў твой шанс. Калі ласка. Я хачу бачыць. Не ад мяне гэта залежыць. Што здарылася? Чалавек, які выкраў дзяўчынку, спрабаваў забіць мяне. Калі? Мінулай ноччу прыйшоў дадому. І што адбылося? Я ўдарыў яго ножом. Трэба пагаварыць. Я заняты. Гэта тэрмінова. Пачакай. Я сказаў тэрмінова. Я сказаў пачакай. Што значыць ударыў ножом? Расказвай. У яго быў нож. Ён накінуўся на мяне. Мы пачалі біцца. Я перахапіў нож з ягоных рук і... Я ударыў яго ў жывот. Ён сам леў, моя жонка прачнулася, і мы выклікалі дапамогу. Але спачатку я праверыў яго кішэні і знайшоў там ключы, а ў кашальку візітоўку агенцтва нерухомасці. Я пазваніў. І... Я ведаю, дзе дзяўчынка. Што будзеш рабіць? Тое, што павінен.
Мартина з'їхала з глузду. Яна украла мой пістолет і пайшла рабаваць краму. Яна мусіла спыніцца, такая ў нас была дамова. Ты не выканаў сваё заданне. Вядома, выканаў, гэта было хірэнна цяжка. Раскажы, добра. Я сустрэўся з бацькам і сказаў, што люблю яго. Люблю моцна. Нельга проста прыйсці, сказаць, што любіш і пайсці. Не? Не, так не працуе. Трэба адчуваць гэта. Ты нічога такога не казаў. Гэта мелася на ўвазе. Як мне гэта зрабіць, а? Я не люблю яго. Знайдзі сілы палюбіць. А твой бацька біў цябе штовечар пасля кожнай бутэлькі? Тады табе не зразумець. Адгадай, з усяго, што можна, чаго папрасіў ён. Мой бацька прыходзіў да цябе? Адгадай. Не, мне пляваць, не хачу нават і ведаць. Мы з Фульвія займаліся каханнем. Гэта было цудоўна. Спачатку ён быў замкнёны і збянтэжаны. Ён разгубіўся, вельмі хваляваўся. І ўсё прамазваў. Я папрасіла яго супакоіцца. Уяўляеце, гэта я яго папрасіла. Узяла яго за рукі і сказала, што ўсё будзе добра. Сказала, што я шчаслівая быць з ім. Ты і праўда была шчаслівая? З ім я была шчаслівая. Ты прасіла зноўку пачуць Бога. І як? Ты чуеш? Чуеш Бога? Так. Я і цяпер яго чую. І што ён кажа? Што ў мяне будзе хутка дзіця. Ты сказала Фульвія, што ён стане бацькам? Не. Чаму? Гэта дзіўна. Быццам далей я мушу пайсці адна. Не раскажаш яму? Не. Добра. Тады на гэтым усё. Можна вас запытаць? Так, але не пра тое, што ты думаеш. На гэта я не адкажу. Дзякуй. Сын патэлефанаваў мне, прапанаваў сустрэцца. Мы пайшлі ў піцэрыю. Ён амаль не размаўляў, а потым знянацку спыніўся і сказаў, што любіць мяне. Працягвай. Ён ілгаў, не быў шчырым. Нават не глядзеў на мяне. Навошта б яму лгаць? Бо яму штосьці патрэбна. Ён сын Хлуса. Чаго яшчэ чакаць? Ён вярнуўся? Ты атрымаў, што хацеў? Не вярнуўся. Я атрымаў, што заслугоўваю. Памятаеш справу, якую трэба замяць? То была маладая жанчына. Яна сказала, што муж б'е яе з рэўнасці. Яна была напужаная. Ён быў упэўнены, што яна круціць інтрыжку з суседам. Яна плакала са страху. У яе былі сінякі на твары і руках. Ведаеш, што я зрабіў? Адчыніў не тую скрыню. І выкінуў ейнае жыццё у скрыню скрадзеных ровараў. Я сапраўдны вырадак. Учора яе знайшлі мёртвай. Чэрап быў размажджэраны некалькімі ударамі. З мяне быў дзярмовы муж і дзярмовы бацька. І па праўдзе, дзярмовы коп. Нічога добрага.
Я раскажу начальству і здамся. Ты сапраўды хочаш гэтага? Так. Хачу, трэба ж з нечага пачынаць. І гэтым разам ты мне не спатрэбішся. Я знайшоў дзяўчынку. Яна была ў страшэннай аднапакаёўцы. Бруднай. Абкружаная цацкамі і пакетамі пячэння. Яна ўтаропілася на мяне. Нічога не казала. Проста глядзела. Яна спадзявалася на паратунак, але я быў там не для таго. Калі я падыходзіў з гэтай анучай, каб задушыць яе, я думаў пра свайго сына. І я ўзяў яе і вынес адтуль. Патэлефанаваў у паліцыю і сказаў, што знайшоў яе. А твой сын? Я пайшоў да яго адразу пасля гэтага. Думаў, пабуду побач. Абдыму, пакуль ён памірае. Але я даведаўся, што рак знік. Не рэмісія, ён проста знік. Учора. Цуд. Я рады за цябе, Луіджы. Я не выканаў задання. Я не казаў, што ён памрэ, калі не выканаць. Я ледзь не забіў дзяўчынку па тваёй просьбе. Ты зрабіў гэта для сябе. Не забывай. Ты монстр. Я толькі кармлю монстраў. Дык што, з рабаваннямі скончана? Больш ніякіх рабаванняў. Ты адмаўляешся? Мы збіраемся жыць разам. Выдатна. Ну тады на гэтым усё. Дзякуй. І асцярожней з вашай магіяй. Хадзем. Я зараз. Учора я бачыўся з бацькам. Ён за кратамі. Я наведаўся да яго, ведаеце, ён здаўся сам. Кажа, што жанчына загінула, бо ён не рабіў сваю працу як след. Мне стала шкада яго. Праўда? Праўда. Упершыню ў жыцці. Я заўжды ненавідзеў яго, але учора ён быў варты жалю. Я бачыў не бацьку, а проста чалавека, які страціў усё. У яго застаўся толькі я, так? Магчыма. Злачынец і ахвяра сам-насам. Ведаеце, я не казаў, што люблю яго. Але, думаю, ён адчуў гэта. Вось чаму Марціна адмовілася, праўда? Можа быць.
Я вырашыла. Я не ўзарву бомбу ў той кавярні. Не? Не. Я ўзарву яе у гэтай. Сёння. Бачыце? Чуеце? Чуеце? Тик-так, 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 тик-так. О, як у кіно. А гэта узрывае бомбу. Бачыце? Трэба толькі націснуць кнопку. Толькі не кажыце, што хвалюецеся пра гэтых людзей. Я вельмі шмат думала. І вырашыла, што калі я мушу забіць бязвінных людзей, то, прынамсі, заб'ю і кагось вінаватага. Правільна? А потым я ўявіла, што калі мой муж вернецца і сядзе насупраць мяне, як мне глядзець яму ў вочы? Што мне сказаць яму? Ён ізноў будзе сабой. А я? Я ўжо сабой не буду. Я буду як вы. А вы мне агідны. Я забяру гэта. Не хацелася б, каб вы аддалі яе камусьці яшчэ. Здароў. Прабач. Апошнім часам я кепска сплю. Нарэшце ты сказаў нешта асабістае. Раскажы яшчэ. Няўжо ты не маеш сваіх мараў? Раскажы мне. Хачу перастаць рабіць тое, што раблю. Каб не чуць пра беды гэтага свету. Гэта магчыма. It's been a while since you left me here. It's been a while since you've gone, my dear. You have no idea how much I miss you. You have no idea how much I miss you. Have you seen my soul? Give me what I want. У тым жа месцы. On my own. Фільм агучаны студыяй «Гаварун-Бай». Тэкст чыталі Адам Трыпутнік, Таша Мурзенштольц. Аўтар перакладу Ксенія Капіца. Рэдактар тэксту Марына Глушыцкая. I wonder
You have